Меня зовут Святый Николай, ахоўваю родны край. Вельмі цяжкі перыяд, там панічныя атакі, вельмі цяжкі стан здароўя. Быў вымушаны пад іх ціскам некалькі нумароў перакласці на расейскую. Вы рыхтаваліся да інтэрв'ю вольна. У мяне тут ёсць усе перадумовы, каб стварыць, скажем, нейкі праект пад назвай амерыканскі джимус. І ніхто мне слова не скажа. Вы ведаете, это феноменальные войны кланов и срачи. Вот на этом фоне мы с Пугачем просто душки. Калі прыязджаў у Менск Deep Purple, вы выступалі на разагрэве? Будем белорусами, ты и я. Вітаю, сябры! Гэта Воля Броман, канал Аба і выпуск «З намі цікава». І сёння ў мяне ў віртуальных гасцях Роман Орлоў, беларускі музыка, кампазітар, артыст, адзін з заснавальнікаў легендарнага гурта Джей Морс і заснавальнік гурта Унискладовая. Вітанкі, Роман. Витанки, Ольга, ведаеце, мне уже смешно и весело, так что дякую за запрошение. И вы усміхаетесь, это вельмі прыгожа. Па-першае, гэта прыгожа. Дякую за запрошение. Так, дзякую вам за камплімент. Роман, я тут чакала, прыйдзе рок-музыка, такі будзе весь рокавы і брутальны. Адкуль вось такі выгляд? Што вас сёння натхніла так апрануцца? Ведаеце, Ольга, у мяне шмат выглядаў. Я вось выкарыстоўваю таксама і скураныя розныя штукі, калі я рокер. У мяне, дзякуй Богу, тут за 1,5 месяца в Амерыцы ўжо даволі багата выхадоў на сцэну в розных штатах. Звычайна я в кожаным такім піджаку з электрагітарай. Але цяпер надыходзіць Thanksgiving, а потым ужо і каляды. І ведаеце, вот вы пералічылі некаторыя мои функцыяналы, а я яшчэ багата займаўся тэатральнымі праектамі. У мяне ёсць мюзікл для старэйшых школьнікаў, ён Ростислава Чарадзея і яго працэк па рэпрэсіню польскую, але сапраўднай бомбай калісьці з 2017 года ў Беларусі былі дзіцячыя спектаклі пра прыгоды літары Унискладовыя. Там выйшло вельмі шмат частак, мы збіралі аншлагі з дарагімі квіткамі, мы реально взяли долю рынка, потым мы ездзілі на гастролі, а калі я апынуўся ў вымушанай эміграцыі, я зрабіў з гэтага, я без трупы быў, і я зрабіў з гэтага моноспектаклі. І мои першыя гастролі па Польшчы, яны былі менавіта з дзіцячым праектам. Як Святы Мікалай каляды ратаваў. І на гэта быў запыт, то есть у беларусаў в эміграцыі аказалася, што ёсць дзеці, а дзяцей не камільфо кудысьці звадзіць. І традыцыйныя калядкі, якімі займаецца, скажем, там Сяржок Доўгушаў, гэта, конечно, безумоўна, все вельмі круто, но як бы вось выкарыстоўваючы ваш медыарэсурс, я рассказываю, что у меня есть вот это вот дзіцячий интерактивный спектакль про Святого Миколая, и я готовый белорусам во всех городах американских ему показать. Меня зовут Святый Николай, ахоўваю родны край. Калі я на даглядзе з'явіўся, дык значыць, зважай. Я удакладню, гэта вось гэтыя з дзецьмі, Святы Мікалай, дзеці, імпрэза, гэта будзе онлайн ці офлайн? Гэта можна рабіць і онлайн, і офлайн. Насамрэч, мы можам зрабіць такі прэцэдэнт. Я навёў спраўкі і навёў даведкі, і не хадзіць да беларускамоўныя Святы Миколай, да деток. И он вот в этом году готовы прийти. Он готовы прийти онлайн. Это вельмі простая схема, можно домовиться с батьками, крышку даведаться про дзіцёнка, и потом Святы Миколай конкретно будзе сустракацца с этим дзіцёнкам. Калі дзіцёнок малюе, можно размаўляць, что вось тут бы добавить крыху алоўкавай тэхнікі, а тут вот, может быть, крышку больше блакітна, а калі дзіцёнок спявае, гэта ўвогуле моя стыхія. Я думаю, что мы там адразу ж і паспяваем онлайн. Калі гэта будзе офлайн сустрэча, яшчэ лепей, але тут велізарныя адлегласці. Пасля Польшчы, калі ты адначасова знаходзішся усюды, да, табе кажуць, у Кракаў прыязджай, ты ведаеш, што 2,5 гадзіны на цягніку, і ты ў Кракове, да, то тут я паспаў з Паўночнай Караліны ехаў на рынтраку 18 гадзін, і потым яшчэ всего толькі 2 гадзіны на метро з Penn Station в Квінс. Я тое зразумеў.
для сябе. То есть мой внутренний кіравак прачнуўся, вот, и я зразумеў, што все это круто, но адлегласці велізарныя, і цела, і душа і розум прыбудоўваюцца зараз, спрабуюць сінхранізавацца. Але мне это вельмі цікава, я па факту апынуўся ў краіне, дзе жыве музыка, якую я любіў всё сваё жыццё. Ведаеце, я цяпер разумею, што ў Варшаве вот блюз, кантри, рок — это там 2 стваловых всего, что альбом пришли, альбом тем же самым Минску. Только локальная культура. А тут мы находимся в эпицентре. И, магчыма, я яшчэ не такі стары і яшчэ здолею зачепіцца і раскрыцца. А чаму вось беларусам трэба святы Мікалай, а не Дзед Мароз? Ну, мне здаецца, гэта наш маркер. А адказ палягае ў тым, што вось гэты падзел на заходнюю культуру і ўсходнюю, ён якраз і праходзіць праз Святы Мікалай — гэта наша прыналежнасць да заходняй традыцыі. Да? У Беларусі, напрыклад, быў рэнесанс, у Расіі яго не было. Былі перыяды, калі у Вялікім княстве літоўскім было там на пару з Рэчы Паспалітай 100 выдавецтваў, якія друкавалі кніжкі, а ў Расіі 2. Францыск Скарына першапачаткова шчыра верыў, што ён прыедзе ў Маскву да царя, і той скажа яму: окей, друкуй у нас. Но яму там сказалі: вы что, Франциск, с глузду з'ехали? Книжка, это ж калі, значит, этот самый старец в келье переписывает ее, значит, на пергаменте, а все остальное от сатаны. Ну, як бы вот так вот, разумеете. Тому вот это вот Дед Мороз — гэта іх традыцыя, а святы Мікалай — гэта тое, што далучае нас да вось гэтай вось нашай еўрапейскай гісторыі. А чаму не Зюзя тада, а святы Зюзя Мікалай? гэта крыху іншае. Ведаеце, я займаўся міфалогіяй. Зюзя гэта не зусім Дзед Мароз. Гэта ўсё-такі дух холаду, які жыве ў лесе. Да? Дзед Мароз — гэта якраз нейкая такая грубая калька святого Мікалая. Да? Ён як бы такі, ну, это такая матрёшка, такі маскот, як бы казанска-московскай такой пракачкі. Да? Ну, як я гэта ўспрымаю. Святы Мікалай — гэта нешта, што павінна прыйсці да беларускіх дзяцей. Да таго ж, калі вы возьмеце любую тоўстую кніжку з беларускімі казкамі, вы заўважыце там неверагодную колькасць казак, дзе святы Мікалай і персанаж, які называецца наўпрост Бог, ён дзейнічае. То есть там ёсць казкі розныя чароўныя, асабліва вот такія з калядамі звязаныя. Калі святы Мікалай... Часто казки нават пачынаюцца з такой фразы: было гэта так давно, калі яшчэ Бог со святым Мікалаем разам хадзіў па зямлі. Вот. Таму я просто бачу, як часта, значит, гэта у традыцыйнай культуры фігуруе. І я думаю, што святы Мікалай павінен вярнуцца. Ну вот адну са сваіх як бы вот місій я так вот бачу. Зноў жа, я спасылаюся на тое, што у мяне ўжо 6 гадоў назад, ці там 7, паспяхова выстреліла ў Беларусі, і потым, калі я апынуўся ў Польшчы, я зноў праз гэтую кропку праходзіў. У мяне быў вельмі цяжкі перыяд, там панічныя атакі, вельмі цяжкі стан здароўя, ломка, таму што это вымушанае абсалютна было рашэнне. І я выйшаў праз дзіцячы праект. То есть праз прафесію, але праз яго мадыфікацыю, дзе я працаваў з дзецьмі. І гэта вельмі файна. Трэба яшчэ сказаць, што у мяне таксама ёсць сюжэты летнія, веснавыя, восеньскія, дзе я іграю сонца. Там таксама мы качаем як бы фальклорныя такія архетыпы. Дзецям это таксама вельмі падабаецца. І калі я прылецеў на запрашэнне на фестываль у Паўночную Караліну, то яны папрасілі мяне таксама зрабіць паказ такого спектакля. Я зрабіў. Я быў вымушаны пад іх ціскам некалькі нумароў перакласці на расійскую, такі быў мікс беларуска-расійскі. Але беларуская была пакінута, і, значит, все роўна гэта было цікава для прасоўвання нашай культуры. А ў іх складовая 1,5 гадзіны спявала сэт на беларускай мове. Перад гэтым. Да. На фэсце Простаквашино.
І наколькі я ведаю, вы заканчвалі лінгвістычны універсітэт, В правільна? інтернеце ёсць крышку недакладнасцей, але Вот. я пакідаю іх, да, я пакідаю іх у рэжыме такіх як бы у рэжыме недакладнасці, хай яны будуць. Я вучыўся ў лінгвістычным, дзякуючы гэтаму я крыху больш падрыхтаваны да этого эксперымента сацыяльна-геаграфічнага, які зараз са мной адбываецца. Тут все сказалі, што ты нармальны, Роман, нормально размаўляеш, значыць многія тут прыязджаюць і не могуць. А вось, але скончыў я інстытут культуры. Пра яго існуе такі жарт, што інстытут культуры гэта там, дзе цябе нічому не вучаць, але зато ты кожны дзень даведаешся нешта новае. Вот это такая вот установа. Вось, але ну жарты жартамі, сапраўды я скончыў беларускі дзяржаўны універсітэт культуры па моя кваліфікацыя гэта менеджер диплом по продюсованию, потому что я уже тогда працаваў на беларускую компанию Parex. Это такая легендарная компания, которая выпускала Палац, Краму. Я безліч артыстаў буду як Мгм. менеджер. Ну, але ж вы першапачаткова паступалі ў лінгвістычны, правільна? Ну, Проста я год вучыўся на філфак, куды траплялі аўтаматычна пасля ліцэя БДУ. Там шлях вельмі такі. Да, я быў беларускім філолагам в ліцэі БДУ, і мы аўтаматычна залічваліся пры ўмове, што нам это цікава, на першы курс філфака. Я вось да чаго гэта ўсё пыталася. Я хацела спытацца, ці не было ў вас вось сябры, да, хто не ведае, Роман Арлоў гэта сын выбітнага беларускага гісторыка, пісьменніка, паэта Владзіміра Арлова. Ці не было ў вас жадання вось працягнуць вось гэта быць пісьменнікам, там гісторыкам? Ці было вось гэта навучанне ў ліцэі БДУ і вось першы курс філфака, вось таму што вы хацелі пайсці як бы за бацькам? Ну, па-першае, Вольга, дзякуй за пытанне. Значыць, я думаю, што гэта цяпер спрацоўвае як мінімум у тэкстах песень. Да, многія адзначаюць, што і Джей Морс, і беларускія песні там першапачаткова я даваў такую пэўную плынь. І Пугача нават я думаю, што я сваёй этой дзейнасцю як бы ну абуджаў канкурэнцыю, і гэта працавала на тое, каб і ён таксама абуджаўся бы нацыянальным сэнсе. Я напісаў багата песень для Джей Морса, зараз я себя сам хвалю, скажем, песня «Адлегласць», по назве якой называецца вядомы альбом беларускі, гэта моя песня полностью на 100% музыку словы. Солнце гэта моя песня, так ці так гэта моя песня, Яна гэта моя песня, Паветра гэта моя песня, Зорка Венера гэта моя песня. Бачыце, у мяне тут ёсць усе перадумовы, каб стварыць, скажем, нейкі проект под назвай «Американский Джей Морс». І ніхто мне слова не скажа, як вот беларускія песні. Ой, мы глядзелі выпуск Чарнухі нядаўна, як там 35 песняроў у кожным закуточку зямлі. Мулявін стварыў сотні працоўных месцаў пасля сваёй смерці, сотні. Гэта сапраўды гениальны чалавек. І я тут слухаю вельмі часта песняры, таму што гэта легендарны тур, дзе «Ой, Ранана Івана» была першай песняй. Гэта неверагодная энергетыка. Я бачыў там забітыя абсалютна аэрапорты, там такая ж самая энергетыка, можа яшчэ лепшая, як на гастролях Бітлз. Вот. Гэта нешта неверагоднае, ніхто не наблізіўся, но час яшчэ ёсць, можа быць, мы яшчэ нешта зробім. А вот, Вольга, як вы лічыце, якія фарматы з беларускай музыкі зараз могуць, акрамя «Молчат дома», зачепіць амерыканскую аўдыторыю? Це цікаве питання. Мне вось падаецца штосьці накшталт такога этнічнага, вось як Шума спявае, вось гэта было б цікава. Раскажыце трошкі вось, як вы далучыліся да Джей Морс, як вы адзін з заснавальнікаў, як гэта адбылося, калі такую гісторыю кароткую? Там яшчэ невядома, хто да каго далучыўся, калі так разбірацца. Зноў жа, я ўжо згадваў, што ў 99-м годзе я ўжо працаваў на кампанію Група Рекардс, гэта быў сапраўдны рэкард-лейбл. І, дарэчы, трэба будзе яшчэ пазней паразмаўляць, што нам бы стварыць бы зараз сапраўды беларускі лейбл, такі транснацыянальны, каб туды... Таму што некаторыя бізнесмены нават бы ўклаліся, калі б яны ўбачылі, што структура ўжо працуе, да? Таму што час прыйшоў, беларусы гэта новыя габрэі, і нам патрэбна нешта. Вы вот кажаце Шума. Ну, мне здаецца, Шума ўжо б накрыла Амерыку, калі б яна магла. Яна ўжо 10 гадоў існуе. Я разумею, што там Wargaming купіў нават і трэк у камп'ютэрныя гульні, там 100 чалавек яна збірае.
200 збірае, ну але гэта не захоп Амерыкі. Вяртаюся да Джим Морса. У 99 годзе я ўжо сядзеў у офісе кампаніі Quakers, да мяне прыехаў «Мустанг», там сядзеў Арцём Лідовскі і Володя Пугач. Так я Володю Пугача бачыў першы раз, і Арцёма Лідовскага. У іх уже быў гурт, ён называўся «No Logo», ім патрэбны быў запіс у студыі. Я першапачаткова быў нанятым прадзюсарам, які арганізаваў ім выхад гэтага альбома. Гурт мы перайменавалі в «No Logo», альбом называўся «Асарці». Зараз ён мае калекцыйную каштоўнасць. Там я выступіў як прадзюсар всіх трэкаў, дзесьці сыграў на гітары, сабраў музыкантаў, там цікавыя рашэнні, там кантрабас выкарыстоўваецца, там упершыню Канстанцін Гарячы працуе з матэрыялам Пугача. Карацей, там вельмі цікава. У Пугача, я думаю, ёсць некалькі пласцінак, в інтэрнэце таксама нешта ёсць. І ў 2000 годзе мы пачалі перамовы пра тое, каб я стаў удзельнікам гурта. 2000-2001 Арцём сыходзіць, Вова застаецца адзін, і ён робіць мне прапанову, ад якой цяжка адмовіцца. Давай разам. Мы на той момант ужо вялікія сябры, і мы запускаем у прадакшн веб-дызайн і «Смотри», якую потым перакладае мой брат, яна становіцца «Глядзі». Да? Пугач зараз толькі «Глядзі» выконвае. І гэта два сінглы, якія трапляюць на радыё, і мы разумеем, што гэтая сітуацыя пачынае паступова працаваць. Далей болей, пачынаюцца першыя канцэрты, з'яўляецца каманда, з'яўляецца Руслан Старіковскі, з'яўляецца Дзіма Бескаравайны, пачынае выходзіць пласцінка за пласцінкай на лейбле Веста Рекордс. У 2006 годзе, у 2005 мы едзем у першы тур, які называецца «Маё сонца». Мы ўпершыню выязджаем з Мінска і вяртаемся там праз некалькі дзён. Гатэлі, вялікія пляцоўкі. Все, і потым взлёт. Но потым, правда, я сыходжу у 2010 па нейкіх прычынах. Ну, але цяпер в эміграцыі мы ўжо некалькі разоў іграем. І калі б я паляцеў у Варшаву, то мне было зарэзерваваны на сцэну на 25-годзе з песняй «Адлегласць». Ну, але жыццё так цікава паварочваецца, што цяпер мы гэтыя песні выконваем. Але ж вы сябруеце з Уладзімірам Пугачам дасюль, да гэтай. Вы ведаете, это феноменальные войны кланов и срачи. На этом фоне мы с Пугачем просто душки. То есть у нас были некие, теншн, да, теншн, назовем это теншн, потому что, ясно, это все-таки ягоны гурт, які ассоциируется з ім. У нейкі момент я не претендовал на композиторство, у нейкі момент ён узял некалькі моих песен. Яму гэта нават, можа быць, было не зусім зручна, да? Але калі я там пачаў ему прапановваць там 20 песен, давайте мои будешь спевать, зразумела, то есть гэта, теншн. То есть я сышоў, зрабіў нескладовае, далей пайшоў, І вось прайшоў нейкі час, сітуацыя выраўнялася, і цяпер мы можам у межах нейкіх калаба рабіць канцэрты. Мінулым годзе мы нават ігралі адзін канцэрт у Варшаве, і на наступны дзень паехалі разам у Пласту. То есть у нас нават быў такі міні 14, допустим, лютага Пугач заўсёды спрабуе правесці канцэрт на Дзень закаханых, я быў таксама запрошаны, я выходзіў на сцэну з песняй «Адлегласць». Цяпер я таксама быў запрошаны, але не з'явіўся. Тут у мяне жыве сябар у Караліне, ён ніколі не кідаў музычную кар'еру, ён безліч амерыканскіх гуртоў і кавер-бэндаў прайшоў. Ён калісьці быў бас-гітарыстам у гурце «Why Not». Гэта такая легенда з 90-х. Там альтэрнатыўны тэатр, там «Why Not», «Beauty by Mistake», «Буржуазія», уже тады крама была, «Улис». Это вот з той плыні. І у нас такая была адкладзеная реалізацыя. То есть мы 30 гадоў назад нешта не даігралі разам, не дапрацавалі. І цяпер гэта пачало адбывацца ў штат. Вось. І таму пад мяне зараз падпісаны гурт. Мы яго называем «Унескладовая», таму што ён называўся «Унескладовая» на нейкіх этапах. І в этом гурце играе Роман Прокопенко, мой сябар, на бас-гітарі. Я играю на гітарі і спеваю. А з бубначамі мы экспериментуем. Мы играли с Брайаном Дуката, мы играли с Брайаном Дукейном, докладнее. Мы играли с Джеком, мы играли еще з нейкім хлопцам, а послезавтра мы играть с бубначом гурта 50-51 с Денисом некалькі песен.
Вот такая вот у нас гісторыя. То есть гурт існуе, но ён яшчэ так у стадыі такого reconstruction, перезапуск. Але ён існуе. То есть калі два чалавекі ёсць у гурце, якія могуць адзін аднаго падтрымаць, то па маім шматгадовым досведзе гурт існуе. Слухайце, я калі, чытала, шукала нейкую інфармацыю ў інтэрнэце, я знайшла вельмі цікавы факт. Скажыце, ці гэта праўда, што калі прыязджаў у Менск Deep Purple, вы выступалі на разагрэве? Вы рыхтаваліся да інтэрв'ю вольна. Да, мой гурт выступаў на разагрэве. Я не заўсёды так праактыўна сябе прадаю. Мне ёсць, конечно, што расказаць. Да, 8 песень, там было два вокалисты. Катя Путин спевала 6 песень, и две песни спевал так само звышэй згадана гурта Why Not, вокалист Андрей Кравченко. Справа ў тым, што ў дискладовая гэта быў all-stars такі механізм, там праз яго прайшлі вельмі шмат якія артысты. Тая ж самая Руся Шума таксама там спевала, і Пугач там спеваў, і Хаменка, і Саша Памідораў, і нават Лёша Христов. І там безліч было людзей. Это такая была антытаіза Романа Орлова, то есть мяне падтрымалі на нейкім этапе як кампазітара. І гэта быў такі, як в амерыканскім шоу-бізнесе ёсць Traveling Wilburys, такі мульцігурт, два альбома ён вытрымаў, дзе былі Рой Орбісон, там Боб Дилан, Джеф Лин, ну, карацей, просто сливки. Такія вяршкі, нават не Heavy Cream, а просто Total Cream. Вось. Але гэта доўга не магло існаваць. Там паўгода, год прайшлі нейкія зборныя канцэрты, і далей гэта ператварылася проста больш-менш такі статычны гурт. Вось. Но мне падабаецца, калі шмат вакалістаў. Вось мінулым летам у Варшаве мы таксама эксперыментавалі зноў жа з праектам «Чарадзей», які быў адноўлены ўжо ў Варшаве. Варшава давала гранты на яго, а беларусы, дарэчы, не давалі. Давалі палякі. Вось, і там было зноў некалькі вакалістаў, хор, некалькі артыстаў, касцюмы, танцы нават. То есть я спрабую не упусціць вот это вот беларускі Бродвей со сваёй галавы. Таму што мне здаецца, беларусам патрэбен свой Бродвей. Гурты ёсць, і фальклор ёсць, Бродвея няма. Мгм. А вось вы на пачатку узгадвалі, што вось тут марылі прыехаць у ЗША, таму што там вось вашы любімыя музыкі тут. Ці можаце мне топ-5 вашых любімых амерыканскіх музыкаў і беларускіх таксама топ-5? Ці гуртоў, ці музыкаў? Ну, давайте я с белорусских почну. Все-таки я думаю, что Крама для мяне цікавы такі феномен, тому что гэта ретранслятор заходні. Да? НРМ у класічным складзе з вольскім я таксама дадам, Палац таксама дадам, і Троіцу дадам. Ну і хай будзе ўжо вышэй згаданая Шума, таму што сапраўды эксперымент з электронікай, ён такі дастаткова цікавы. Бачыце, в гэтую пяцёрку нават Джим Морс не трапіў. Ну, можа быць, ён бы трапіў бы ў шестерку, но я сапраўды лічу, што для экспарту музычнага вот тое, што я пералічыў, гэта больш каштоўна, таму што там больш беларускай менавіта традыцыі. Што тычна амерыканцаў, значыць, менавіта американцев, то есть с Лондона чуваков не чапаем. Значит, окей. Я просто могу показать зараз недосведчанасць сваю і не ведаць, дзе хто канкрэтна жыве, но на першае месца я поставлю, як не дзіўна, Боба Дилана. То есть я как бы roots. Я гляжу как Козьма Павков, как бы в корень, да, меня цікавіць roots. Брюс Спрингстен, я думаю, что так само. Это вот методичка такая, как бы архетип такого рок-поэта. Вот это тое, куды зараз моя душа меня рухает, да, с написанием песен. Это Джонни Кэш, то есть все то же самое. Это хлопец как бы с гитарой, да, со щирой такой лирикой, який шмат пройшов. Ну, і я думаю, що все-таки я гляжу, хто збирає стадіони зараз. Я думаю, що віддадим належне Foo Fighters, тому що за ими люди йдуть, за Дейвом Гроулом. І, напевно, я додам сюди що-небудь з арт-рока, який мені вельми подобається.
Я мог бы назвать блюзовых, да, артыстаў, я мог бы назваць кантри артыстаў. Але вот, ну, мяне вот цэне в рок-паэзію, і таму я вот назваў Кэша, Спрінгсціна, Дилана і крыху моладзі ў выглядзе Foo Fighters дададзім сюды, допустим, гурт Супертрамп. Мне здаецца, гэта амерыканцы, но тут я могу памыліцца. Калі нехта мяне подловіць, это з Лондона сам, ну, тады заменім на Бостон, таму што Бостон гэта дакладна амерыканскі. Ну, вот Так, сябры, калі вы ведаеце гэтыя гурты, слухалі, пішыце, ці згодныя вы з топам, як і беларускіх, так і амерыканскіх артыстаў у каментарах. А можаце і свой прапанаваць таксама. не, все напишут зараз, что Роман Орлов это, значит, абсолютно не в теме чувак, значит, что нас цікавіць там зусім іншыя артысты. Ну, але калі пачнецца дыскусія, гэта будзе вельмі што. Ну так. Ну, музыка гэта такое вельмі суб'ектыўнае. Я не думаю, што існуе там дрэнная музыка ці добрая музыка, таму што это ўзровень кожнага свой. Каму што падабаецца, таму тут судзіць немагчыма. Да, асобная тэма гэта брадвейскія мюзіклы. Не, мой любимый, напэўна, гэта нават не зусім мюзикл, гэта рок-опера. Это все-таки Jesus Christ Superstar, потому что я вырос на этом именно эта продукция. Хотя мне, конечно, подобается и Чикаго, и Кэтс, и трэба, конечно, пачаць зараз вывучаць тое, што зараз адбываецца. Вось. Карацей, гэта все ёсць у планах. Але пакуль што у планах ёсць і міні-мюзикл, які фактычна міні-мюзикл па сваім алгарытме. Это як Святы Мікалай каляда. Цяпер можна нават сказаць, як Святы Мікалай у Амерыцы каляды, беларускія каляды. Супер, ну вы вось такі прыехалі адразу бачна, што свежы чалавек, столькі ідэй, столькі энергіі. Я вельмі зычу вам, каб у вас все атрымалася, таму што тое, што вы кажаце, ну это вельмі класна. І беларушчыны мала не бывае. Але ці ёсць у вас план Б, калі вось вы будзеце штосьці рабіць, яно не атрымаецца? Чым вы будзеце займацца ў ЗША, калі вось не пойдуць гэтыя музычныя праекты? Ведаеце, само жыццё падказвае, што тады, значыць, можа быць, я паспрабую растварыцца ўвогуле ў традыцыйнай амерыканскай культуры. 3 дні назад у горадзе Билмингтон, гэта паўночная сталіца піратаў, як мне патлумачылі, паўночная Караліна, там Нью-Рівер впадает в океан, и там пираты хавались от регулярной армии и ремонтовали свои корабли. Там есть блюзовые клубы, и в аўторак там джем. Мы приехали, вельмі добра падрыхтаваныя американские музыканты, некалькі складов. Мне стало страшно. Я кажу своему партнеру Роману, знаешь что, давай не будем выступать, потому что треба рыхтоваться, я не люблю так цяп-ляп на халяву. И тут я вспомнил одну дзяўчынку, ведаеце, як в этом фильме «Неверагодныя прыгоды Уолтера Митти», калі ён боится лететь с пьяным чуваком с Гренландии на вертолете. И тут он вспоминает дзяўчынку, в якую ён закаханы. И она ему так пальчиком грозит. И он, значит, все-таки заскокивает на этот вертолет. И я такой, нет, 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 будем змагаться. Значит, Джимми Хендрикс, Red House. Крим – это ранний гурт Клэптона 60-х. I'm So Glad. І зноў жа Джимми Хендрикс вылучаў. І все. Як сказаў Роман, ты, кажа, паклаў блюзовый клуб на лопатки. Так что у меня, напэўна, ёсць гэты скилл. Буду тады нейкім чуваком, значит, з паганялам Боб Цыбульскі, які будзе выступаць у нейкіх барах. Шукайце мяне, значит. Но калі да мяне звярнуцца на беларускай мове, то я нечакана адкажу на чистой беларускай мове. Мы тут спявалі ў тым же самым блюзовым клубе 1+ на беларускай мове. Нам гаспадыня клуба сказала. Это цікаво. Ну, такого тут яшчэ дакладна. Вось вы вось вы пажылі ў Польшчы, вы пабылі ўжо дастаткова ў суполках і гарадах у Амерыцы. Ці ёсць розніца паміж польскай дыяспарай беларусаў і амерыканскай? Не, я еще недостатково побыл. По правде кажучи, я еще побыл только крышку в Нью-Йорку и крышку в Каролине. То есть еще некие вердикты
Пакуль што я спрабую поверыць, што вы тут усе, да, вот я вот так абагульню, вы вот, Ольга, і вашы сябры, што вы больш прагрэсіўныя ребята. Таму што, ну, неяк вот і па кантактах з Ганнай Шахо адразу адчулася, што калі чалавек, ну, табе дапамагае, ты адразу адчуваеш, што ён табе дапамагае. Там яна закінула некалькі кантактаў, людзі адразу са мной сустрэліся, таму што Ганна папрасіла, да, і гэта працуе. У Польшчы атрымліваецца нешта рабіць, напэўна, да, але такая вельмі павольная сітуацыя беларуская. То есть Варшава недалёка ад Мінска, абсалютная большасць, так сказать, нашага племени осела там. И вот эту вот Беларусь, якую мы взяли с собой, яны достали с целлофанового пакета, распаковали, и як быццам бы ты нікуды не з'ехаў. Вот это вот адчуванне і в бізнесе, в этом шоу-бізнесе таксама ёсць, ну, касякі псіхалагічныя, метадычкі такія часам трохі таксічныя, да? Хоць атрымліваецца нешта рабіць, нават дыстанцыйна, я павінен сказаць, што выйшаў па мы згадвалі майго бацьку, выйшаў спектакль па культавым тэксце «Ордэн белай мышы». Там ёсць моя музыка у выглядзе упакоўкі музычнай. Я не прысутнічаў на прэм'ерах, але я вёл першапачатковую перамовы, як прадзюсар таксама працаваў над гэтым праектам. Ёсць, ну, нейкая механіка, нейкі працэс адбываецца. Ну, але я пакуль што, як бы, вот пасля этого блюзового джема мне там люди сказали «Welcome to America». І я спрабую в это паверыць, што я нарэшце у правільным месцы, дзе і беларусы таксама крышку больш такі дынамічныя, што хваляць узяцию. Я хочу, ось у мяне адзін сябра, які доўга жыў у Амерыцы, а потым пераехаў у Польшчу. Вось ён сказаў такое адрозненне, што ў Амерыцы, ну, зразумела, ёсць таксама ўсе гэтыя рускі мір, і ты ўжо якія мы амерыканцы, адчапіцеся, але вось сярод такой актыўнай беларускай дыяспоры, якія я беларус. Кожны беларус гэта каштоўнасць. Вось мы сустрэліся, я там жыву недзе ў вёсцы ў Мічыгане, хтосьці жыве ў Нью-Йорку, і мы сустракаемся і проста як лепшыя сябры сваякі. Беларус! А ў Польшчы столькі беларусаў, плюс вось гэта блізасць да Беларусі, там, ну, беларусы, як бы. І вось ён казаў, што калі, напрыклад, ён там прыходзіў раней на імпрэзы ў Амерыцы, то ўсе абдымаліся, ўсе такія знаёміліся: «А ты адкуль, а ты адкуль?». То ў Польшчу ён прыйшоў на імпрэзу, на яго ніхто не звярнуў увагу. Ну, нейкі чэл беларус прыйшоў, ну і фіг з табою. І вось ён вось гэтую розніцу адчуў. Я, напэўна, магу пацвердзіць ягоныя тэзісы, таму што у Варшаве таксічна сапраўды. Я пастаўлю праблему вібром. Вельмі дзіўна выглядае сітуацыя з этими войнамі кланаў. Ясна, што это все барацьба за гранты. Повторюся, у маёй кар'еры мне ўдалося некалькі разоў дацянуцца да польскага фінансавання па сваёй ідэі. Безліч заявак я адпраўляў той же самай Радзе культуры. Такие же самые докладные заявки, слово в слово, просто копипейстом отправлялись полякам, и яны задавальнялись. Да? Я не могу зразумець, як это працуе, но ясно, что там шмат коррупции, назовем речі сваімі. Вот, после этого мне уже, напэўна, увогуле ніколі нічого не дадуць. Ну, але як бы ёсць праблемы, і на жаль, ёсць вот эта вот клановая сістэма. Тут я яе пакуль што не адчуваю. Мне хочацца сапраўды паверыць, што все шчыра рады кожнай сустрэчы, кожнаму кантакту і зразумець, што тут няма. Тут як бы працы хопіць на ўсіх, каб не згубіць нацыянальную ідэнтычнасць, а Америка беларускаму племені вельмі трэба. Таму што, ну, па нейкіх прычынах. Я бачу, што яе роля у гэтай глобальнай переклічцы зараз беларусаў, у гэтым глобальным новым нетворкінгу, калі мы павінны все заново пазнаёміцца адзін з адным, гэта вельмі важны такі хаб, у якім адбываюцца нейкія працэсы. Магчыма, мы тут і нейкія медыапраекты новыя народзім, і лейбл сапраўды это запустим, і намацаем нейкія іншыя формы. Хочется в это верить. Дзякую, что похвалили меня за узор. Да, я спрабую, прынамсі, нейкі час быць такой батарэйкай, якую можна выкарыстоўваць. Але давайте выкарыстоўваць хутчэй, таму што мяне можа падсець батарэйка, тады ў мяне будзе перыяд нары.
Так, сябры, калі вас цікавіць тое, што, Раман распавядае, вы хочаце разам маеце ідэі далучыцца, падтрымаць Рамана, мы пакінем спасылку пад відэа, як можна звязацца з Раманам. А, ну што, у нас засталося трошкі часу. Можа, вы нам напаследак таксама нас парадуеце і выканаеце якую-небудзь сваю улюблёную вашу песню. Няхай, няхай гэта будзе песня «Будзьма беларусамі», якую я напісаў і выпусціў у 2012 годзе. Мы с тобой, як притоки у ракі, разышліся ў розныя бакі. Ты, напэўна, ведаеш пра гэта. Час ніколі не спыняецца, ідзе, і як птушкі то ў палёнцы, то ў гняздзе. За зімой вясна, а потым лета. Часам мне здаецца, побач ты, дзесьці на адлегласці рукі. Так і не даведаемся, хто мы. Неўзабаве будзем ля вярсты, дзе наш келіх напалову не пусты, але яшчэ не адчуваем стомы. Будзьма беларусамі, паэтамі і музамі, ідзем і не спыняемся па лініях жыцця. Жывем і не губляемся, здзіўляем і здзіўляемся. Будзьма беларусамі, ты і я. Так, дзякую вам шчыры за гэтую гутарку, за тое, што нас і павесялілі, і на штосьці, магчыма, і на кагосьці на думкі нейкія натхнілі і распавялі пра сябе. Сябры, дзякуй вам за прагляд. Калі вам бяспечна, падпісуйцеся на наш канал, ставьте падабайку, пішыце каментары і да сустрэчы. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Будьма беларусамі, паэтамі і музамі, ідзем і не спыняемся па лініях жыцця. Жывем і не губляемся, здзіўляем і здзіўляемся. Будзьма беларусамі, ты і я. Жывем і не губляемся, здзіўляем і здзіўляемся. Будзьма беларусамі, ты і я. Дякую, до сустрэчі на канцэрце.